Усім прывітанне, гэта жывы эфір Еўрарадыё з варшаўскай студыі. Мяне завуць Маша Калеснікава. 21 годзе, 25годзе святкуе гурт «Зніч», лідар гурта Алеся Боліч, а таксама бубнач Усевалад Календа. Сёння нашыя госці. Прывітанне. Прывітанне. Ну, як гэта адчуваць, што гурту, пра Алеся дакладна можна сказаць, што справе ўсё жыцця споўнілася 25 гадоў. Ну, это, як казаць, як валасы на барадзе сівыя, так вот столькі ж можна ўзгадаць всякіх прыкладаў жыцця гурта «Зніч». Потому что «Зніч», я не думаю, што ёсць такі гурт, дзе столькі памянялася склада людзей, але заўсёды застаецца, як кажуць, гэта полымя у нашых, як кажуць, і душах, і у меламанаў, і мы заўсёды імкнемся паказваць сябе з лепшых, як кажуць, з лепшага боку. А 25 год, гэта сталасць, можна так сказаць. Але ўсё роўна, душой мы маладыя. Не адчуваем, што нам столькі гадоў. З чаго ўсё пачыналася, давай прыгадаем. Як ты прыдумаў гурт «Зніч», як гэта было? Я табе могу сказаць, вот у вас на Еўрарадыё працуе Слава Курань. Мне вельмі спадабалася назва «Уліс». Вельмі кампактная, маленькая, але такое класнае. І заўсёды хацелось бы таксама у нейкі такое маленькае слово, але каб у ім было ўсё. І вагонь, душа, і, як кажуць, вот «Зніч» это у палякаў увогуле лічыцца свеча. Вось, «Знічка». Дык вось, і так атрымалася, што дзе-то я не ведаю дзе, знайшоў просто слово «Зніч». Вось, і мне вельмі спадабалася. Пасля даведаўся, што ёсць і тэатр аднаго актора «Зніч». Дарэчы, такая гісторыя цікавая адбылася ў 2019 годзе, калі мы ў філармоніі выступалі. Я падал заявку праз менеджераў, і я так зразумеў, што дырэктар філармоніі не зразумеў, што «Зніч» гэта «Зніч» і разам з сімфанічным аркестрам. А ён падумаў, што гэта «Зніч», які працуе ў філармоніі, робіць нейкі сімфанічным аркестрам нейкую імпрэзу. І тады вот нейкая такая незразумелая сітуацыя была. Вось тады ў школе яшчэ ў Парнаце, дзе, дарэчы, я даведаўся, што выйшла і тая ж Бонда, і Жыгімонт Ваза, і пайшлі такія чуткі, я не ведаю, можаце даведацца, што Леон Вольскі там таксама вучыўся ў Парнаце, Ахремчыка. Магчыма, да, я просто так не удакладнял. І Алесь Пушкін вучыўся мастак, і вельмі шмат людзей творчых, якія займаюцца музыкай, і мастакі выйшлі якраз такі з этой школы. І мы там распачалі яшчэ ў 9 класе запрацаваць з музыкай. Спачатку называўся гурт «Жах». Панк нейкі гралі, а пасля «Зніч». «Зніч», можна так сказаць, піянеры такого беларускамоўнага дэс, дум, метала. У той час мы такія былі самыя папулярныя на той час. Зараз неяк шукаем іншую кропку. Чаму пэган-метал? Чаму пэган-метал? Чугун паган-метал. Можна так сказаць, я не ведаю, як для замежнікаў пэган гэта зусім іншая гісторыя, это больш нейкі там антыхрысціянскія моманты. А для беларусаў пэган гэта фолк, перш-наперш, фолк элемент фолка з металічным саундам. І у нас якраз такі ва ўсіх альбомах прасочвалася гэтая плынь, што мы заўсёды імкнуліся дабавіць беларускай нейкай традыцыі, тых жа інструментаў, ліра, дуда, флейта, сапілкі. І все вот это помесь, яна так і стварыла нейкую непаўторную, как это называется, суцэльны нейкі праект атрымаўся. І тое, што выхад той жа «Зніч» Рутвіца, я скажу, для філармоніі, это, можна так сказаць, увогуле нейкая дзіўная рэч, калі ёсць і сапілкі, і дуды, і сімфанічны аркестр, і метал, і фолк, і ўсё разам. Вот это была, конечно, вельмі добрая падзея для нас. Вось, дык мы хочам гэта ўсё паўтарыць тут у Варшаве, дык аб'ява, шукаем
оркестр. Мгм. Вось. Мы казалі там, дасылалі лісты, званілі да некаторых, але пакуль нешта вось ніхто не адказвае. Вось мы, карацей кажучы, мы шукаем музыкаў. Я просто скажу, что было. Мы приехали, я, до речі, не ведал, что Варшавский вольный оркестр – это проект Долгушева. Я запытал у нашего музыканта Макса, и он взял, потелефонувал и кажа, давайте попрацуем. Ну, это была размова толькі ў адныя дзверы. Ось, попрацуем. Я так разумею, это ён адказал ему, что я вас не разумею, пишите мне на пошту. Все. Вот эта вся размова была наконт супрацы с оркестром. Ну, поглядим, что там будет далей. Конечно, цяжка адаптавацца ў іншай краіне і знайсці сябе, потому что все ж таки, калі ты тут живеш уже там год-два, уже ёсць нейкія пэўныя моманты і рухі, з кім можна працаваць. А калі мы приехали ось цалкам, амаль што цалкам гурт-зніч, ось, нам трэба все ж таки гэтыя канцэрты ствараць. Паспрабуем з палякамі штосьці зрабіць з тым жа Пётрыкам Дудановичем. Ось, ён запрасіў нас на стары Новы год. Ну, дарэчы, мы чакаем, калі локдаун скончыцца, і мы пачнем. Так, у нас запланаваны был канцэрт, які мы павінны былі калядны варшаўскі фэст, але клуб сам адмяніў канцэрт, бо зараз нейкі локдаун ідзе. І даты новыя не могуць сказаць, бо пакуль не закончыцца гэта. Давайте я нагадаю нашим слухачам, што гэта стрым Еўрарадыё з варшаўскай студыі. Мы сёння гаворым пра 25годдзе гурта «Зніч», Алесь Таболіч і Усевалад Календа. Сёння нашыя госці, прадстаўнікі гурта. Калі яшчэ вярнуцца да часоў гурта «Зніч» у Беларусі, так? Якія перыяды вы лічыце найбольш удалымі? Што можна вось успамінаць з такой нейкай радасцю? Ну, удалы я не ведаю, як это. Ну, у нас удалы, вельмі удалы вось перыяд 18-19. Ну так, мне падаецца, калі казаць ужо, ну так, вось гэта сталасць, так, гэтая сталасць, ну, вот 18-19 год у нас вельмі шмат было запрашэння на фэсты. Мы выпусцілі і «Рух сонца», мы зараз ось 20 зрабілі 6 велізарных фестывалей, не зрабілі, а выступалі і ў Расіі, і ў Украіне, і ў Польшы на Басовішча. Апошняе Басовішча. У Расіі мы выступалі на Фолк Саммерфесце, там таксама вельмі ўдала ўсё было, нягледзячы на то, што нам пасярэдзіне выступу абрубілі свет. Спецом. Ну, кажуць, што спецом, ну, але мы выкруціліся, і ўвогуле яшчэ больш цікавасці было. Было цікавасці да нас. Ну, наконт таго, што пра Басовішча хацеў сказаць, тое, што мы ўсё ж такі выступілі на 30годдзе юбілей Басовішча, это і вельмі цікава было якраз у першы дзень закрываць фэст з Рутвіцай. І самоадчуванне вось этой нейкай еднасці беларускага і польскага народа. Ну, потому што мы ездзім з ўжо гадоў 20 на Басовішча. Мне вельмі спадабалася. Пасля мне спадабалася яшчэ, як мы з'ездзілі ў Украіну. Мы выступалі на Дунайскай січы. Мы выпусцілі альбом, не альбом, а песню «Дунаю». І арганізатары Дунайскай січы вось толькі што мы гэтую песню выпусцілі, яны нас запрасілі. Мы там выступалі перад гуртом «Хардкіс», такі вядомы, украінскі. Ну, так. Было каля 50 000 чалавек, цэлы горад забіт. Там не было бачна. Да, это пасярэдзіне. Гэта Ізмаіл был, і вельмі выдатна было. Былі прапановы паехаць на той же літоўскі фестываль, это ёсць Кілкемжайбу, а ёсць Гюдераліс, як называется, но локдаун здараўся. То есть вот 18-19 год самы лепшы. В 20 годзе у нас было пару выступаў, толькі вот тое, што я рабіў купальскае кола,
Это один фестиваль в Беларуси на той час был, перед как раз таки выборами. Ці вот этим, и там что локдаун так само был. Ну и падчас локдауна у нас это были онлайн выступы на і Вока ось, ТВ до речі, и вось дзякуючи Єврораду, яка підтримала, ми зробили... Лукашуку, який вёў эту імпрэзу, вось у нас да, быў. і мы так вот як-то так все, а больш все астатняе у нас пад забаронай. Ну тут гэты год 21 Усё, да. три фестываль в Репаблике адмена, 25-годзе адмена, и все, ну, сказали, что все, урзичи заборонены. Я могу больше сказать, то, что я же сам организатор фестивалей и концертов. 90% ці адсоткаў усіх беларускамоўных гуртоў забаронены на дадзены момант. Ну, гэта такая сітуацыя, якая, ў прынцыпе, чаканая. Тое, што гурт «Зніч» з'ехаў у эміграцыю ў выніку, гэта звязана ўсё ж з тваёй, з тым, што ты вырашыў падацца ў прэзідэнты ці з вашай дзейнасці? А тут, мне падаецца, двоякая такая сітуацыя, таму што на дадзены момант, вот сёння я даведаўся, што кандидаты Козлова схапілі, той же самы Белавуз Павел, які займаўся толькі культурай, яго схапілі і не выпускаюць. Кандыдатам. Ну, ён займаўся, был в штабе, ну, у Бабарыкі. І я таксама дапамагаў з канцэртам на Бангалор, ну, з гуртамі там. Ну, я ж, в прынцыпе, з той же Светланай Ціхановскай нормально стасаваўся, вось, быў у іх у штабе. Вось. Мне падаецца, што з-за таго, што я, ну, была такая тэарэтычная ў мазгах фішка, што хутка ўсё роўно і да мяне прыйдзе. Сё ж глядзі, як ты зараз сябе адчуваеш, калі пасля таго, як ты вырашыў як бы папіярыцца, ну вось тое, што ты падаваўся, хацеў стаць кандыдатам, так, у прэзідэнты, гэта быў піяр? Да, это была нейкая такая нефармальная выснова, але з другого боку, калі казаць уже па шчырасці, мы з тым же Александром Памідоровым і там яшчэ пару хлапцоў, якія зараз жывуць, на жаль, на Украіне, все паз'язджалі. Вось. Это было натуральна, мы ездзілі, збіралі подпісы. Я могу сказать, то, что там з гэтых 15 чалавек толькі палова, ну, 10-7, займалася якраз таки агітацыяй. И могу даже по... Ну, это не столь важно. То есть мы зрабілі ўсё магчымае, ну, каб гэтыя выборы зрабіць, ну, реально попрацаваць не на хайп, а на реально, ну, позмагацца. То есть, что у нас одна инициативная группа была с Помидоровым, гэта, ну, и может быть даже и добро. Потому что мы так стали такими сябрами, ездили и выступали акустикой, и показывали альтернативу гэтай рок-н-ролл. Ось. Ну, мне падаецца, что может быть, калі была іншая ситуация в Украине, палітычная, можно было бы и позмагацца. Ты не шкадуеш, што ты ў гэта ўсё увязаўся? Таму што цябе ж ўсё ж успрымалі як такога ўсё адно кандыдата спойлера, ну і цяпер пасля гэтай ўсёй сітуацыі... Я, па-першае, не вельмі разумею, што такое кандыдат спойлер. Спойлер – это того, кого привели за уши. І там той же Канапацкая, там, якая набрала там 100 тысяч, хаця не было і ніколі 100 тысяч. Спойлер – это той чалавек, які ідзе ад улады. Я же ішоў увогуле не ад апозіцыі, не ад улады, а самастойна. По сваім нейкім такім поглядам. Потому что реально людям уже надокучило. Хочется, каб нейкія былі вырушэнні і змены. Так что я не лічу, что... Да и падаецца мне, это неправильная формулировка спойлером. Потому что все тыя люди, с якімі я ішоў на выборы, яны зараз... Хтосьці под крымінальнай адказнасцю, хтосьці зараз приехал, як Помидору. В Беларусі не засталося амаль нікого. Засталіся, але основная частка уже тут.
спойлеры не з'язджаюць з Беларусі. Окей, але ты ўсё ж не шкадуеш, так? Таму што мне падаецца, што пасля гэтай ўсёй сітуацыі раздзялілася таксама грамадства. Тая частка грамадства, якая зараз застаецца ў Беларусі, я маю на ўвазе праўладная, ну як бы яны там сябе не вельмі любілі першапачаткова як носьбіта там беларускай культуры, так? А другая частка грамадства, ну таксама ўсё ж неяк так паставілася да тваіх гэтых дзеянняў як да моманта, што гэта ўсё ж быў такі больш піяр, клоунада. Вось як зараз існаваць у Я такім... увогуле, ну, ведаеш, для мяне дзіўна чуць, што гэта была клоунада. Клоунада – гэта тое, што называецца ненатуральнае. Напрыклад, для мяне клоунада – гэта нейкія носьбіты, якія знаходзяцца ў культуры на дадзены момант. Александр Саладуха там. Ну, я не про ўладныя, я кажу і апазіцыйныя нейкія моманты. Таму што, калі разбіраць, што робіцца ў той жа Варшаве, так, ну, у культурным кантэксце, мне шмат чаго не падабаецца. І ты ведаеш маю пазіцыю, таму што я лічу, што вось да цябе ў госці прыходзіў Долгушаў і класную такую рэч сказал. Ён кажа, ну, мне не галоўнае вынік, мне галоўнае, каб вот это вот ішла реалізацыя. А для мяне галоўнае вынік. Чаму? Таму што калі ты штосьці рэалізуеш, ты павінен загучаць. Вынік – гэта купальскае кола, напрыклад. Вынік – гэта 25 год гурту «Зніч». Вынік – гэта альбом. Вынік – гэта тое, што гурт амаль што цалкам сюды прыехаў. Гэта вынік. Таму што гэта тое, што людзі паверылі. Людзі змагаюцца, як кажуць, за душою і вельмі ім цяжка, але яны хочуць працаваць не на будоўлі, напрыклад, а все-таки музыкай займацца. І для мяне, ну, некаторыя рэчы, ну, дзіўныя. Чаму там стаўленне ёсць адных з лайтовасці, а іншых, ну, это не наша музыка. Вот солідарнасць. Што такое солідарнасць? Ну, гэта калі людзі адзін аднаго падтрымліваюць. Правильно. Толькі некаторыя прыехалі сюды год таму назад, а некаторыя зараз прыехалі, як вот я, там, гурт «Зніч», той же Памідоров, які нічога, у прынцыпе, тут у Польшы яшчэ не ведаюць. Вельмі складана. Я калі прыехал тады на Еўрарадыё, это колькі там 2 месяцы ці 3, ну, такой нейкія апантаны, хочу рабіць, так? Але зразумел, што калі сам гэта не зробіш, то ніхто за цябе гэта не, ну, і не гэта падтрымае. Так звычайна ў жыцці, слухай. Я разумею, але сэнс у тым, што ёсць у нас чамусьці людзі, якіх падтрымліваюць. Та же, напрыклад, як это называется, арт-резідэнцыя, да? Ну, стварылася. Ты ведаеш, ну, акрамя гурта «Зніч», тут яшчэ шмат людзей. Вот я з Марыяй размаўляў, бубначка гурта «Племені». Тут вельмі шмат музыкантаў. Чаму ёсць адбор сваіх і не сваіх? Это, не, на арт-рэзідэнцыю, наколькі я ведаю, быў пэўны адбор, бралі проста музыкаў з прафесійнай музычнай адукацыяй. Сур'ёзна? Да, там былі пэўныя крытэры. Там не было дзялення на сваіх ці не сваіх. Таму што яны выконваюць складаную музыку. Я табе трошкі так па секрету скажу. Яшчэ яна не адчынілася, і не было яшчэ, як кажуць, фінальнага моманта, так? Але, напрыклад, той же Літы Талер сказал, што а мы там будзем жыць. Ну, мне уже рассказал там Дудар. Я кажу, а что там, чего там? Он кажет, ну, вот у нас там это уже проект такие, мы там будем уже жить. Так что отбор проводятся тыя, якія, ну, свае ці не свае. Так вот, например, той же самый Всеволод приехал, так? Чему его не запросить? Всеволод, вы професійны музыка? Ну, не. Ну, а там былі крытэры такія. А дудары професійныя музыкі? Ну, я не ведаю, можа, у іх ёсць адукацыя. Дудары ўсе, амаль цалкам яны ўсе не професійныя. Гэта пытанне не да мяне, а да арганізатараў. Але, это такая справа супярэчная, але, ну, не ведаю, я так прыехаў, я не збіраюся і не прасіў ні грошай, нічога, але вось я паездзіў з Алесем, там, напрыклад, там сацыяльная дапамога, там іншае, я гляджу, што
Ну, увогуле, рэальна ніякай дапамогі няма. Вось Алесю, напрыклад, там трэба было там некалькі артыкулаў запомніць. Мы прасядзелі колькі 3 гадзіны юрыдычнай дапамогі і нічога не атрымалі. Увогуле мы прыехалі домой, я палез у інтэрнэт, знайшоў сам, дзе што, дзе чаго, мы запомнілі і ўсё атрымалася самастойна. А чаго было туды сунуцца? Учора пасадзілі апошніх з Ірдарада, так, музыкаў. Таксама, дарэчы, непрафесійны, да. Дарэчы, мяне туды звалі. Пытанне, а што такое прафесійныя музыкі? Музыкі, якія скончылі маюць прафесійную музычную адукацыю. Літы Талер скончыў прафесійныя? Яшчэ раз скажу, это не да мяне пытанне. Ладно, ну я табе, як кажуць, на пытанне пытаннем адказал, а высновы хай робяць тыя, якія гэта робяць. Слухай, давай яшчэ да гурта «Зніж» ўсё ж вернемся, паколькі мы сёння размаўляем пра 25-годдзе. За што, вось, напрыклад, уявім сабе, што мы жывем у той Беларусі, пра якую мы ўсе марым, так? І у нас ёсць нацыянальная музычная прэмія, але такая сур'ёзная прэмія, так, якую могуць атрымаць кожны музыка, які стварае. Вось за што б ты за, не ведаю, які твор, за які праект ты мог бы даць гурту «Зніж» такую... Так мы уже атрымлівалі. Мы рок-карону атрымалі ў 2011 годзе. За традыцыю і сучаснасць, дарэчы, слова «традыцыя». Традыцыя. Доўга ўжо, каб не злаваўся, але нам за традыцыю і сучаснасць далі такую прэмію. І я табе больш скажу, крыжы абярэгі. Франк Вечорка падараваў ад Маладого фронта, калі ён там за крыжы абярэгі, за кліп. Таксама прэмію. І трэцяя прэмія была за кліп «Дунаю» ад МВД Украіны. Ну, за што я, дарэчы, і трапіў у пастку нашим памежнікам. Экстрэміст. Да. Ну, то есть это хотя бы, ну, я табе могу сказаць то, что гэта, ну, реально премии, якія, ну, Зніж, ну, свою працу зрабіў. А самая галоўная премия это то, что мы повыпускали. Вот сколько мы альбомов выпустили, это вот кожны раз мы робім это, вот это наша премия. Мы сами для сябе робім адзнаку. Ну, дарэчы, вось выступ з сімфанічным аркестрам. Ніхто дагэтуль гэта не рабіў. Ніхто, Сур'ёзна. это першае. Это першае ўвогуле ў гісторыі. Пакуль што апошняе. Ну, пакуль што. Сёння 29-го оркестр варшавскі играет. Может, сбегали, поглядели? Слухайте, ну, у вас нейкі зуб вы точыце, і выглядаеце, што як бы вы на іх крыўдзіцеся. Я тебе могу сказать, что ты вот тады сидела, там мы с Міцером размаўлялі. І Зміцер сказал, давайте в наступны раз Новожилов, Довгушев, Таболіч, кто там еще, я не памятаю, прыйдуць у студию и поразмаўляюць. И он запросил праз Еврорадыё. Кто-нибудь отгукнулся? Ну, а ты збіраў каго-нибудь як арганізатар? А я? Ну, так, а ты хочешь, каб Довгушев прыйшоў і ну, пажаў з табой? Ён же ж тут у нас... Ну, што, ён, мне здаецца, займаецца справай, вось яму няма калі разборкі клеіць. Ага. Мне падаецца, он уже в Америке разборки клея. Так вось это. Я раблю сваю справу, іншы робіць сваю справу, ён робіць сваю справу. Але сэнс у тым, што я кажу, дапамагаць людзям, потому что, ну, ты уяви сабе, я тебе адразу сказал, что калі мы приехали, я даже не ведал про варшавскі вольны хор, вольны хор яшчэ ж ёсць. Вось. І наш музыкант патэлефанаваў, это гурт «Зніж» патэлефанаваў да сімфанічнага аркестра. Мы першыя спробу зрабілі. Адказу так і не адбылося. Разумееш? Слухай, ну гэта зноў-такі, мне падаецца, такія ўнутраныя вашыя справы і... Як справа, так і злева. Тут, дарэчы, нам падказваюць нашы слухачы, што з сімфанічным аркестрам выступаў яшчэ гурт «Новы Іерусалім», быў канцэрт, так што вы не першы. Яны метал граюць? Мы пра метал. Яны фолк граюць? Не, ну вы просто сказалі, што гэта быў першы гурт, які выступаў з сімфанічным аркестрам, а нашы слухачы... І ў філармоніі Беларусі. На філармоніі гралі з металам.
Ну, перш кажем пра метал-сцэну, якую мы зрабілі. Новый Иерусалим, хрысціянскі рок. Ну, так это ж просто не метал. Трэба было адразу сказаць, што мы быў першы метал-гурт, які выступіў сімфанічным аркестрам у філармоніі. Першы гурт не Новый Иерусалим, а гурт Rage. Быў такі там. Но это немецкі гурт. Не трэба блытаць. А Новый Иерусалим, ну, я не ведаю. Новый Иерусалим, ну, хай Новый Иерусалим. Мы ж не кажам пра... Мы кажам пра тое, што падзея у метал-сцэне, это першая была з сімфанічным аркестрам. Ну, хто з металу, акрамя Віктора Смольскага, выступаў у філармоніі? Хто? Ніхто. Добра. Ніхто не кажа, што вы там не малайцы. Малайцы, канешне, круты быў канцэрт, і я думаю, многія яго запомнілі. Чаму у Зніча цягам гэтых 25 гадоў так часта змяняўся склад, Алесь? Гэта справа ў тваім характары, прызнавайся. Ну, отчасти так. Ну, а что? Я ж невыносимый по-российски, можно сказать. Не, ну, по розным неким моментам так отбывалось. Я тебе больше скажу. Вот сидит человек, який меня не переварил хронично. Он меня ненавидел. Некалькі гадоў пайшлі да мяне граць. А ідзі ты со сваім Знічом лесам. Да. Его привел Александр Горох, наш былый бубнач. И он сказал, что я у вас отыграю пару концертов, потому что он там с ним домовлялся. А после так атрымалася, что он один уже стал з организаторов Зніча. То есть он все робит от клипов, монтажа и зведения материала. Ось мы зараз новые песни тут спробуем. Котик боялся пылесоса, а потом утягнулся. Ну, тут вельмі так складана казаць, чаму из-за моего характара, не моего характара. Все творчыя людзі неяк такія, ведаеш, з глузду з'ехалі. Ну, зараз у нас вельмі стабільны калектыў, і ўсё добра. Вельмі спадабалася то, што, напрыклад, тая жа Людмила Круковская, я до ей звернулся, она одразу, она сказала, я металл не играю, это в дзяцінстве неяк так. А з вами буду. З вами буду. І ей вельмі падабаецца песня «Беларусь». Мы з яе пачыналі там рэпетаваць. Ну. Вось яна, да рэчы, як приехала, адразу на репу пашлі. Так што будзем спрабаваць рабіць штосьці. Но адзінае, што я кажу, што пакуль прапаноў ад беларусаў няма. Слухайте, ну, беларусы гэта адно, а вы ж все ж зараз у Польшчы. Можа быць, трэба ўсё ж паглядзець неяк на польскую сцэну і у яе... Мы глядзім, мы ўжо перагаворы вядзем, не з адным клубам, у нас уже вось... Не, наконт того, што ты локдаун скончыцца, у нас ужо 3 выступы запланаваны. Так, Пётрык на дадзены момант ён займаецца, зацікаўлены нас прадвігаць. Але яшчэ ты не забывайся, што я таксама хочу аднавіць і тое же купальскае кола. І у чым сэнс этого купальского кола? То, што тут тыя ж самыя польскія гурты, як Персіваль, што там Бах, ці просто Персіваль, ці як его, не злыдзень, а Жывёлак, так. Яны з намі выступалі, і вось папярэдне мы ўжо размаўлялі, і мне гэта цікава. Ты ж самы украінскі, украінцы мы будзем на Каменце-Падольском рабіць. У нас 2 феста плануецца, як у 13 годзе мы так ездзілі. Аднаўляем там купальскае кола, і на дадзены момант таксама Сматанкай, Мотанка ёсць гурт, за якой мы перамовы вялі. У Беларусі зараз купальскае кола немагчымае. Ну, зараз у Беларусі шмат чаго немагчыма. Не, ну, штосьці праходзіць все роўно. Як не круці. Не ведаю нават, што можна сказаць. Праходзяць нейкія дзяржаўныя канцэрты, граюць у клубах кавер-бэнды. Ёсць закрытыя кватэрнікі. Не, ёсць тое же самае, напрыклад, дудуткі, ёсць гэтыя азерцо, ёсць... Ну, натуральна, што гэтыя пляцоўкі засталіся лакацыі, але... І гурты засталіся, гурт Пава выступае, і ніхто его не забараняе. Хто там яшчэ там выступал, не памятаю. Ну, выступаюць. Просто ёсць, ну, як бы табе сказаць, на дадзены момант, ну, ёсць гурты, якія просто адмаўляюцца выступаць, потому что такое цяжкае палітычнае становішча, так? Ёсць гурты, якім все роўна, ну, якая розніца? Мы выступалі тады, будем выступаць і зараз. Ну,
Ну, Гэта всё Лукашенко зале- пакліча, будзем яго лабаць. залежыць это ад унутранага некага стана, потому что з 25годдзям я табе таксама мог сказаць, што у нас вельмі вырашалася такое, што мы закінулі, але некаторыя там з гурта просто сказалі, мы не будзем выступаць. Потому что, ну, вот пасля Ірдарада, вот, калі схапілі, вот это все пайшло. Ну, я зараз разумею, што наша ўлада, яна все робіць магчымае, каб знішчыць культуру беларускамоўную, перш-наперш. Ну, і гэта не хайп, а это рэальнасць. Ну, это натуральна, так яно і ёсць. І ну, тады вось лакацыя, новая лакацыя. Тут я ведаю, што 180 000 чалавек уже переехала. Это вялікая колькасць. І каб гэтых людзей, як это заходзіць да жыцця, потому что вельмі складана працаваць, ну, то есть ты же сама разумееш, што тут просто займацца сваёй любімай працай не атрымаецца. Тут людзі працуюць і ў таксоўках, і будоўлі, і ва ўсім, абы, ну, як бы выжыць. І каб все ж таки людзі з душой гарелі, трэба зрабіць нейкі такой моцны фестываль. Вот чаму я і кажу, што купальскае кола это таксама нейкі выхлоп знічоўскі. А тут пытанне, зніч забаранілі ў Беларусі? Конечно. Это уже постанова висит, он можете ВКонтакте залезть, она до сих пор висит. Я вам больше скажу, что там Верхол был, когда я сфотографовал эту копию, ажно дошло до идеологов, сказали, как это так, дали сфотографовать эту паперу. Потому что, ну, як може гурт заўсёды быў, выступал, і тут раптам яго забаранілі. Як і шмат іншых гуртоў. Ну, але ўсё ж ты звязваеш, я, можа быць, паўтаруся за тым пытаннем, гэта звязана ўсё ж з сваёй грамадзянскай пазіцыяй? Гэта ну, больш... як мне сказалі, што па двум. Першае, конечно, это палітычнае становішча, то, што я все-таки был кандыдатам. А другое, это то, што зараз все беларускае знішчаецца. Калі б можна было адматаць час на 25 гадоў таму, ты б ўсё адно пайшоў у музыку, ты ўсё ж мастак, у цябе мастацкая адукацыя прафесійная. А тут... у Леона Вольскага музычная адукацыя прафесійная? Это мы проста паколькі сёння... Я табе скажу, хто мастакі. Скрипа мастак. Варашкевіч мастак. Гэта як его... Вольскі мастак, і я мастак. І ўсе яны мастакі. І я мастак. І ён мастак, скульптор. Это не без розніцы. І крытэріі ты адукаваны... Не, ну это натуральна, гэта все умоўна. Я то, што адматаць, я так бы прожил бы, як і жыву. Потому что у меня вся семья – это творцы. І мастацтва, она не абмежавана толькі музыкай, ці уяўленчым мастацтвам. Нам по жыцці такое вот. Ты можешь згаджацца, можешь не згаджацца, ты можешь любіць і не любіць, так? Але калі чалавек штосьці робіць, яго па падзеям робяць, ну, паважаюць. То есть ты зрабіў, а які ты там... Вот засталося вот кампакт-дыск зніча, так? Выпусцілі. Людзі слухаюць, яны не ўспрымаюць там чалавека як нейкага вось табуліч, так? Я табе больш скажу, вось тут мы сустрэліся з палякамі, фанатамі. Я с ними там у Борщелі сидел на Дне незалежности, они долго не ведали, кто я такі, а пасля, ну, пачалі казаць, вот капелла, ведаешь, капелла там знищ есть такая. Ну, и мужик засмеялся, кажет, так вось это вокалист. Он кажет, да не ўжо. Вот так. Ну што ж, дзякуй вялікі. Я спадзяюся, што вашыя планы наконт таго, каб тут уладкавацца, граць канцэрты і рабіць фестывалі, ўсё гэта здзейсніцца. Сіл вам на гэта, Алесь. Вось, віншую яшчэ раз 25годдзям. Ну, а нашим слухачам нагадаю, што сёння мы гутарылі пра 25годдзе гурта «Зніч», а таксама пра жыццёвыя абставіны, у якія зараз патрапілі музыкі, з Алесем Таболічам, Усеваладам Календам. Ну і гэта быў стрым на Еўрарадыё. Тут, дарэчы, апошні каменцік пазачытаю, што з Персівалем калабарацыя была б вельмі гучная. Поспехаў вам у адраджэнні купальскага кола. Дзякуй. І мы з Персівалем зробім нешта. Все ж, добре, дзякуй, шчасліва.